Калядаванне гэта ну не просто такая жартаўлівая забаўка, хаця безумоўна это свята вясёлае, незануранае. Это свята, якое прыносіць і смех, і шмат станоўчых пачуццяў. Але гэта, скажем, мае вот нейкае міфалагічнае, рытуальнае тлумачэнне, што адбываецца ў гэты час. У гэты час, асабліва на вёсках, у некаторых месцах і дагэтуль захавалася традыцыя, калі, скажем, шэраг вяскоўцаў, можа быць, найбольш здатныя акторы ці музыкі, сярод людзей вясковых вельмі шмат сапраўды таленавітых, яны збіраюцца вось у гурт калядоўшчыкаў і абражаюцца ў розных персанажаў. Звычайныя персанажы гэта старац, жабрак, каза, музыка, часам з'яўляецца цыган, ну альбо нейкія іншыя жывёлы, выкарыстоўваюць іх маскі, ці воўк, ці мядзведзь. Уласна кажучы, у чым сэнс усяго гэта? Сэнс у тым, што гэтыя людзі, калі яны становяцца гэтымі каляднымі істотамі, яны пераўвасабляюцца. То есть яны становяцца як бы персанажамі ўжо не людскога, а міфалагічнага свету. У зачынах перад калядаваннем, у песнях, якія спяваюцца, вельмі часта апавядаецца, што вось прыйшлі госцікі калядоўшчыкі з далёкага края, з-за мору, з-пад выру. То есть яны як бы госці вось таго свету. Яны прадстаўнікі іншага свету, якія прыходзяць у наш свет для таго, каб, скажем, ім аддзячылі, каб яны забяспечылі добры год наступны. Адпаведна, старац гэта, як правіла, сам Бог, то есть гэта найвышэйшы Бог. Каза это ўвасабленне плоднасці, воўк ці мядзведь татэмныя жывёлы, якія таксама вельмі важную функцію выконваюць. Тут жа прысутнічаюць, ну, скажем, пэўныя персанажы небяспечныя. Напрыклад, чужынцы, цыган ці жыд, яны таксама былі прадстаўнікамі іншага свету, але якія прыносілі пэўныя пагрозы ў нармальны перыяд. А ў гэты час, калі яны прыходзілі, ім трэба аддзячыць, каб яны не шкодзілі на працягу года. То есть тое ж самае тычылася ваўка, мядзведзя, то есть жывёлаў, якія шанаваліся, але якіх трэба было ушанаваць гэтак, каб яны не шкодзілі. То есть тут як бы у працэсе калядавання, калі калядоўшчыкі ходзяць, збіраюць падарункі, гэта не проста, скажем, яны галодныя і хочуць чагосьці з'есці. А насамрэч гэта рытуальная, скажем, падзяка гэтым персанажам за тое, каб яны далей спрыялі усім, хто ім дае пачастункі. Адпаведна, калі нехта не частуе, то есть не дзячыць, это значыць, што ён наклікае на сябе праклён менавіта з боку гэтых персанажаў, і ёсць песні, дзе гаворыцца, што як хто не дае, то значыць ён з намі ідзе. А з намі ідзе это фактычна смерць. Это азначае, што яны сыходзяць разам у той свет, і той гаспадар, які не аддзячыў, ён таксама неўзабаве на свет пакіне. Таму, скажем, звычай забараняў не частаваць і не быць гасцінным гэтых людзей. Таксама вельмі істотна, што цэнтральны персанаж каляду гэта каза. То есть каза, якая выконвала функцію з аднаго боку, яна гарантавала плоднасць і была сімвалам плоднасці, бо вядомая прымаўка, дзе каза ходзіць, там жыта родзіць. А з іншага боку яна была і своеасаблівай ахвярнай жывёлай, бо усе калядныя працэсіі заканчваліся звычайна тым, што калядоўшчык уваходзіць у хату, музыка грае, звычайна дудар, і каза скочыць, прычым робіць нейкія шалёныя скокі, яна вельмі так каларытна выглядае, скура апранутая поўсцю ўніз, то есть это зноў жа прыкмета таго, што это не звычайны чалавек, а нейкая істота міфалагічная, якая прыйшла з таго свету. І вось апагей гэтага дзейства, этот скок сканчваецца тым, што каза проста знянацку падае долу, як бы замірае, нібыта памірае. І зноў жа гаспадары і музыкі все як бы заклікаюць казу адрадзіцца, частуюць яе, даюць падарункі для того, каб яна зноў вярнулася да нас. Яна вяртаецца, і такім чынам вяртаецца разам з ёй і плоднасць, і дабрабыт у хату гэтых гаспадароў. Тут цікава, што гэты рытуальны код мае адпаведнасць і ў кодзе, ну скажем так, музычным, культурным, бо вядома, што на каляды адбываліся раней ахвярапрыношанне жывёл. Бо сёння то з вёсак, мабыць, да сёння захавалася традыцыя менавіта на каляды забіваць свінню парсюка. Гэта не выпадкова. То есть вясковыя традыцыі яны здаюцца, што нешта звычайнае, хаця насамрэч то, што і дагэтуль, скажем, забіццё свінні прымеркавана да каляды, не выпадкова, бо
у гэты час у многіх народаў старажытных германцаў, грэкаў, рымлянаў і у нас вось менавіта супольнае страваванне, то есть рытуальная ежа, зробленая вот з этой жывёлы забітай, лічылася зноў жа такой з'явай традыцыйнай. То есть гэта для того, каб людзі як бы усе разам спажывалі гэтыя стравы, напоі, то есть все разам гэта стварае вот нейкі рытуальны комплекс. І апрача свіні у многіх рэгіонах Беларусі захавалася традыцыя таксама забіцця і казы. Асабліва гэта цікава з тэкста у звязку, скажем, з традыцыямі, з тэкстамі дударскімі. Бо ў гэты час як бы дудар зноў жа адзін з персанажаў каляднага цыклу. Ён з'яўляецца як музыка ў часе працэса калядавання. Таксама лічылася, што дудар, як увасаблення, ну, у пэўным сэнсе святара, то есть асобы сакральнай, вельмі шанаванай, ён прыходзіць і разам вот са сваёй музыкай прыносіць у грамаду вот нейкае благословенне, нейкія рэчы, якія ну, пакліканыя служыць забеспячэнню поспеху і шчасця ў гэтым родзе. Так вось шэраг тэкстаў апавядае пра тое, што на каляды таксама забіваецца каза, з якой пазней, з частак якой дудар робіць сваю дуду. То есть з ражкоў робіць такія бурдоны, з поўсці робіць мешок. І гэтыя тэксты, прынамсі, захаваліся ў нашай традыцыі, гэта вядома. І тут зноў жа мы маем наступнае сімвалічнае пераўсабленне казы. Калі вось у часе калядавання яна таксама памірае, потым адраджаецца праз падарункі, то у часе, скажем, дударскага вось гэтага рытуальнага дзеяння з казы жывой, потым нараджаецца жывая дуда. То есть каза пераўвасабляецца музычны інструмент і далей працягвае сваё жыццё. Дарэчы, таксама з дудой і упісанасцю у календарны кантэкст звязанае тое, што ёсць сведчанне, што дудар рабіў дуду з гэтай казы і цягам году граў на яе, а ў канцы году ён ад яе пазбаўляўся, вешаў на дуб. То есть зноў жа дуда як інструмент, які сімвалізуе цэлы календар, гадавы год. То есть это рэч, якая нараджаецца, потым старэе і разам з годам памірае, а дудар рабіў наступную дуду. Ну, гэта не паўсюль так было натуральна, але вядомыя звесткі пра тое, што так магло адбывацца насамрэч.